Яна сама вінаватая. Калі б яна так сябе не паводзіла, нічога б з ёю не здарылася. Яна правакавала. Гэтым яна толькі стварыла праблемы сабе, таму чалавеку, сваёй сям'і, нашай кампаніі. Гэтыя падобныя выказванні спрыяюць узмацненню стэрэатыпу пра тое, што ахвяра сама вінаватая. Нярэдка яго можна сустрэць і ў масавай культуры. Да прыкладу, у фільме «Справа згвалтавання» галоўная гераіня Сара сутыкаецца з абвінавачваннем у тым, што справакавала гвалтаўнікоў сваім адзеннем і паводзінамі. А ў стужцы смерці дзяўчына паказваецца, як грамадства і нават блізкія людзі могуць сумнявацца ў праўдзівасці словаў ахвяры катаванняў і сексуальнага гвалту. Яшчэ адзін прыклад – дзяўчына з татуіроўкай дракона. Там гераіня Лізбет сутыкаецца з сістэматычным гвалтам і асуджэннем з боку навакольных, якія лічаць, што яе выгляд і паводзіны прыцягваюць да яе праблемы. Такое стаўленне грамадства да ахвяр гвалту можна пабачыць у серыялах «13 прычын чаму», «Закон і парадак. Спецыяльны корпус», «Вялікая маленькая хлусня», «Хадзячыя мерцвякі» і нават у камп'ютарных гульнях, такіх як GTA, «Detroit Become Human» ці «Life is Strange». Масавая культура можа ўзмацняць стэрэатыпы або, наадварот, аспрэчваць іх. Важна, каб такія сюжэты запрашалі аўдыторыю задумацца пра адказнасць агрэсараў і падтрымку ахвяр замест іх асуджэння. На жаль, вінавацяць ахвяру не толькі персанажы галівудскіх серыялаў, але і звычайныя беларусы і беларускі. Так, пасля жорсткага згвалтавання і збіцця беларускі Лізы ў Варшаве ў лютым 2024 года у інтэрнэт-прасторы было шмат каментатараў, што асуджалі дзяўчыну і шукалі прычын трагедыі ў яе паводзінах. Чаму людзі вінавацяць ахвяру? Першая прычына – гэта рацыяналізацыя страху аказацца на месцы ахвяры. Знаёмячыся з інфармацыяй пра падзею, і жанчыны, і мужчыны задаюць сабе пытанне, як не стаць ахвярай нападу, збіцця і згвалтавання? Што трэба зрабіць, каб са мной ці з маімі блізкімі такога ніколі не здарылася? Такія перспектывы вельмі палохаюць. І людзі шукаюць абгрунтаванняў таго, чаму ім можна не турбавацца. Для гэтага яны агучваюць аргументы, бо я не хаджу начамі ў адзіноце, бо я шмат працую, мне ў прынцыпе няма калі забаўляцца, бо я не ўжываю спіртных напояў. Гэтымі думкамі яны адгароджваюцца ад здарэння, абараняюць сябе ад магчымасці трапіць у такую ж сітуацыю, бо, маўляў, кепскае здараецца толькі з тымі, хто парушыў правілы, хто справакаваў сваімі памылковымі ці зламыснымі дзеяннямі негатыўныя наступствы. А з людзьмі, якія паводзяць сябе як належыць, такога не адбываецца. Такім чынам, большасць з тых, хто піша каментары, якія абвінавачваюць ахвяру, насамрэч піша не пра яе, а пра сябе. Так яны запэўніваюць сябе ў тым, што з імі і іх блізкімі такога не здарыцца. Тое, што свет не заўсёды справядлівы і аказацца на месцы ахвяры можа хто заўгодна, ідэя, якую сёння большасць з нас не гатовыя прыняць. У такім свеце складана і небяспечна жыць, а для зніжэння рызыкі мусяць працаваць шматлікія дзяржаўныя і грамадскія інстытуты. Прафесійная паліцыя, незалежны суд, свабодныя медыа, спецыялізаваныя грамадскія арганізацыі, бяспечнае і спрыяльнае ўразлівым групам гарадское асяроддзе, прынятыя нормы паводзінаў, развітыя гарызантальныя сувязі, салідарнасць і эмпатыя на ўсіх узроўнях. Мы не жылі ў такім грамадстве. У нас практычна няма адпаведнага досведу. У той жа час прапаганда навязвае прынцыпова іншую карціну свету, дзе ўсё проста і зразумела, дзе ёсць сябры і ворагі, дзе людзі робяць толькі правільна ці няправільна. У такім свеце, калі з жанчынамі нешта здараецца, у гэтым яны вінаватыя самі. Калі не цалкам, то хаця б збольшага, тым, што няправільна сябе паводзілі і таму атрымалі па заслугах. Другая прычына – рацыяналізацыя страху аказацца на месцы гвалтаўніка. Нечакана? Але менавіта так думаюць не толькі некаторыя мужчыны, але і частка жанчын, баючыся, што ў ролі гвалтаўніка можа выступіць іх сын, брат ці муж.
Таму ім трэба даказаць зноў жа найперш самім сабе, што яны ці іх блізкія альбо ніколі не трапяць у такую сітуацыю, альбо што вінаватыя не яны, а сама ахвяра, якая справакавала сваімі паводзінамі. Згодна з гендернымі стэрэатыпамі, мужчыны, асабліва маладыя, заўсёды гатовыя да сексуальнага кантакту і хочуць яго з любой хоць трохі прыдатнай да гэтага партнёркай. Яны носьбіты магутнага сексуальнага інстынкту, і задача жанчын рэгуляваць гэты інстынкт сваімі правільнымі паводзінамі. Таму адказнасць за сексуальны кантакт у патрыархальнай мадэлі ускладаецца не на мужчыну, а на жанчыну. Калі яна не прадухіліла наступстваў, значыць, не хацела, альбо гэта зусім няўмелая, дурная жанчына, якая не можа справіцца са сваёй жаночай сацыяльнай роляй і таму заслугоўвае асуджэння. Трэцяя прычына – невысокая ступень эмпатыі. Эмпатыя – гэта ўменне заўважаць, правільна распазнаваць і падзяліць эмоцыі іншага чалавека. У аўтарытарнай дзяржаве эмпатыя, як праява аўтаномнасці і самастойнасці людзей, у найлепшым выпадку не заўважаецца, у найгоршым свядома тармозіцца. У таталітарным грамадстве эмпатыя ў прынцыпе непрымальная, а раптам яе будуць праяўляць да ворагаў народа. Цяпер у беларусаў асаблівы дэфіцыт эмпатыі. Цяжка яе рэалізоўваць, знаходзячыся доўгі час у экстрэмальных умовах. Вайна, бесперапынныя рэпрэсіі, турма і эміграцыя, страта працу і статусу, разрыў міжасабовых і роднасных сувязяў. Каб выжыць, людзі змушаныя ставіць на паўзу эмоцыі, захоўваць іх для самых блізкіх. Якія могуць быць негатыўныя наступствы гэтай пасткі? Ідэя пра тое, што ў гвалце вінаваты не агрэсар, а ахвяра, мае сур'ёзныя негатыўныя наступствы як для саміх ахвяр, так і для грамадства ў цэлым. Пералічым па парадку. Ахвяры, якія сутыкаюцца з абвінавачваннямі, часцей адчуваюць пагаршэнне псіхічнага здароўя. Яны пакутуюць ад дэпрэсіі, трывогі, пачуцця віны і сораму. Таксама ахвяры часта пачынаюць вінаваціць сябе за тое, што здарылася, а гэта можа прывесці да ізаляцыі і страты веры ў сябе. У дадатак, страх перад асуджэннем спыняе многіх ад звароту ў паліцыю, па псіхалагічную дапамогу або грамадскую падтрымку. У справаздачы Amnesty International адзначаецца, што абвінавачванне ахвяры – галоўны бар'ер для паведамлення пра сексуальны гвалт. Даследаванні сведчаць, што больш за 70% ахвяр сексуальнага гвалту не звяртаюцца ў паліцыю праз страх быць асуджанымі. Стэрэатып, што ахвяра сама вінаватая, узмацняе культуру гвалту. Ён здымае адказнасць з агрэсараў, і грамадства пачынае менш сур'ёзна ставіцца да таксічных паводзін. Гэты стэрэатып уплывае і на правасуддзе. У судзе ахвяры часта сутыкаюцца з недаверам і крытычным стаўленнем, калі даследуецца іх нібыта правакацыйная роля. У выніку ахвяры гвалту радзей паведамляюць пра злачынства, баючыся, што іх не толькі не падтрымаюць, але і саміх асудзяць. Да таго ж фіксацыя на тым, што ахвяра сама вінаватая, прыводзіць да ігнаравання сістэмных праблем, такіх як гендерная няроўнасць, культура гвалту, адсутнасць падтрымкі. Замест рэформаў мы бачым толькі пашырэнне гендернай дыскрымінацыі і абвінавачвання ахвяраў. Між іншым, даследаванні ЮНІСЕФ у гендерных пытаннях паказваюць, што адукацыя ў сферы правоў чалавека і гендернай роўнасці значна сніжае ўзровень гвалту ў грамадстве. Чаму гэтае сцверджанне не адпавядае рэчаіснасці? Сцверджанне «ахвяра сама вінаватая» не адпавядае рэчаіснасці з некалькіх ключавых прычын. Па-першае, гвалт – гэта свядомы выбар агрэсара, а не наступства паводзін ахвяры. Паводле даследаванняў, нават такія фактары, як адзенне, час сутыкнення або месца, не вызначаюць рызыкі гвалту. Яна залежыць ад намеру агрэсара. Па-другое, гвалт звычайна звязаны з жаданнем дамінаваць і кантраляваць,
Напрыклад, сексуальны гвалт у шматлікіх даследаваннях разглядаецца як праява ўлады, агрэсіі і прагі падпарадкавання, а не сексуальнага жадання. Па-трэцяе, ахвяры не могуць прадбачыць і прадухіліць гвалт. Адказнасць за прафілактыку гвалту не можа быць ускладзеная на патэнцыйную ахвяру. Гвалт могуць здзейсніць людзі, якія здаюцца надзейнымі. Паводле звестак Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, у большасці выпадкаў гвалт чыняць людзі, якіх ахвяра ведае асабіста. Важна памятаць, што гвалт закранае людзей розных узростаў, сацыяльнага статусу, узроўню адукацыі і выгляду. Паводле інфармацыі РЭйн, гвалт можа здарыцца з кім заўгодна, незалежна ад таго, дзе яны знаходзяцца або як апранутыя. І апошняе. Гвалт можа адбыцца ў любых умовах. Напрыклад, згвалтаванні і хатні гвалт здараюцца нават з тымі, хто адпавядае самым традыцыйным патрыархатным нормам паводзін. Нават у краінах, дзе ад жанчын патрабуюць насіць традыцыйную строгую вопратку, таксама фіксуецца высокі ўзровень сексуальнага гвалту. Такім чынам, сцверджанне пра вінаватасць ахвяры ігнаруе сутнасць гвалту як праблемы, звязаныя з уладай, кантролем і выбарам агрэсара. Яно не вытрымлівае крытыкі ні з прававога, ні з маральнага, ні з сацыяльнага, ні з псіхалагічнага пункту гледжання. Для яго пераадолення патрэбная асвета, змяненне культурных установак і актыўная падтрымка пацярпелых ад гвалту. Каб не трапіць у пастку, спытайце сябе, ці веру я ў тое, што ахвяра сама справакавала сітуацыю сваімі паводзінамі ці выглядам. Ці задаю я пытанне накшталт, чаму яна была там у такі час, або навошта яна так рабіла? Ці думаю я, што некаторыя людзі больш заслужылі гвалт пра свой лад жыцця, напрыклад, выбар адзення, паводзін? Ці лічу я, што гвалт заканамерны, калі асоба не адпавядае сацыяльным чаканням? Ці падтрымліваю я ідэю, што ахвяра павінная даказаць сваю невінаватасць? Ці лічу я, што ахвяра мусіла змагацца, супраціўляцца ці гучна крычаць, каб быць успрынятай як сапраўдная ахвяра? Ці разумею я, што людзі могуць па-рознаму рэагаваць на траўматычныя сітуацыі, страта прытомнасці, паніка, шок, і што ўсё гэта натуральна. Старайцеся не прапускаць перадачу «Гендер-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендерную лінзу, а не праз гендерныя стэрэатыпы.